Усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Ну і зноўку мне вельмі радасна сённяшні дзень эфірны праводзіць, таму што усе нашыя сустрэчы гэта упершыню у новым годзе. Што вось было з Сусавым, што пасля з Ірынай Сідорскай, і вось зараз да нас ізноўку вяртаюцца са сваімі рэгулярнымі стрымамі, са сваімі рэгулярнымі аналізамі, юрыдычнымі парадамі, прагнозамі і шок-контентам. Такі таксама здараецца. Да, такі таксама здараецца. Нашы выдатныя юрысткі, юрыстка, заснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Прывітанне, Ганна. Вітаю новым годзе. І шыкоўная адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна. Прывітанне, Марыя. Прывітанне. Давайте, можа быць, пачнем, ведаеце, з тэмы такой пазітыўнай. Хаця тут все вельмі адносна, але ўжо тое, што чалавека, якога вельмі працяглы час не ведалі, дзе, што, як і ці жывы ўвогуле, паказалі, прадэманстравалі фота, і зараз мы ведаем, што Віктор Бабарыка жывы, ну і умоўна яго вывели з этого рэжыма інкамунікада. А мне ввогуле вось цікава, гэты рэжым інкамунікада, у якім знаходіцца, дарэчы, не толькі знаходзіўся Бабарыка, знаходзілася Калеснікава, але працягваюць знаходзіцца шэраг іншых палітвязняў, як то і Ціхановскі, як то і Севярынец, і Максім Знак, і іншыя. Наколькі гэта законна? Наколькі гэта юрыдычна, ну там неяк так абаснавана? Ну, конечно, гэта парушэнне правоў, нават мы павінны памятаць, што заўжды нават у вязня ёсць правы, бо ён чалавек перадусім, так? На жаль, ситуация... Давайте я тут, пробачьте, крыласка. Ну, давай. Вот так вот, обрубила на полусу, сбила на... Вось эта энергия 25-го году. Ну, давай, я потом добавлю. Пробачьте, крыласка, я тут с пункту гледжання все-таки беларускага законодаўства, і гэта парушэнне правоў вязня, як сказала Ганна, але ёсць унутраныя правілы, згодна з якімі няма такой меры, па якой бы там была забарона на ліставанне з роднымі. Няма такой меры, каб забарона о забароне увогуле того, каб тебя наведаў адвакат. Тое, што зараз пішацца, як зараз выглядае інкамунікада, гэта калі няма сувязі, адвакат не можа трапіць. А што кажуць адвакату? Адвакату кажуць, што ён не пісаў заяву. Калі я напішу заяву, тады мы вас пусцім. Ну просто гэта таксама парушэнне права на абарону. Няма такога патрабавання. Ну, дакладна няма, таму што можа напісаць такую заяву адвакат, каб трапіць да свайго падабароненага насамрэч. Вось. І даже ў іх правілах. І яны карыстаюцца просто даже не сваімі правіламі, а просто даже самі парушаюць. А есть яшчэ адна, ну, как бы вельмі важны момант. Акрамя таго, што у чалавека няма сувязі, да яго не трапляюць таксама ніякія там рэчы, прадукты і гэтак далей. Ну, з прадуктамі, прадуктовыя там пасылкі і гэтак далей, бандролі яны не атрымоўваюць, таму што іх, ну, как бы гэтага можна пазбавіць, как бы, як парушэнне. Але ёсць раз на год рэжымная передача, якую маюць права кожны, даже той, хто змешчаны ў ПКТ. Кожны родны можа адправіць гэтую вещевую передачу з рэчамі, рэчавую передачу, якую пазбавіць немагчыма. Але, напрыклад, Мікалай Статкевіч гэтыя передачы не атрымоўвае. Вось, таму, вось, што такое інкамунікада ў Беларусі, гэта так. Ганначка, прабач, калі ласка, я тут не магла са сваім беларускім досведам не влезці. Не, ўсё окей. Я, можа, толькі дадам, што нават калі мы маем, як бы, вось фактычнае абмежаванне, тое, пра што казала Марыя, бо можа здавацца, што, можа, гэта не парушэнні ніякія правоў, так, няма ніякіх там абскарджванняў і так далей. Все ж такі фактычнае абмежаванне гэта таксама парушэнне правоў, так? То бок, калі ставіць чалавека ў такіх умовах, у якіх ён не можа скарыстацца сваімі правамі, гэта таксама парушэнне яго правоў. І тут я хочу таксама дадаць, што мне здаецца, што, ну, перадусім трэба, канешне, сказаць, што добра, што мы пабачылі чалавека жывым, гэта вельмі важна, і што ёсць прынамсі ўпэўненасць, што ён жыве, бачна вялікая такая моц
нават у такіх абставінах казаць з такой эмоцыяй, гэта канешне ўражвае. І ўсё ж такі, ну, не магу не сказаць, што для мяне гэта умоўны выхад, бо вы спыталіся, ці гэта выхад як бы з сітуацыі інкамунікада, но мне здаецца, гэта вельмі умоўна можна казаць пра тое, што гэта нейкі выхад, таму што ўсё роўна гэта не... Што такое інкамунікада, ад чаго яно бярэцца? Ну, бярэцца ад камунікацыі, так? Слова камунікацыя падразумевае пад сабой, што мы маем нейкую ўзаемнасць, так, у дзеяннях. Тут няма ўзаемнасці. Тут, умоўна, ёсць нейкі ўрывак маналогу, так, мы цяпер, напэўна, маем, ну, прынамсі, з таго, што бачым, упэўненасць, што чалавек жыве, але ці гэта выйсце поўнае з рэжыма інкамунікада, я лічу, што не, таму што няма поўнага скарыстання правоў, вось. Але, як бы, бачыць такога чалавека з вялікай літары, які пакутуе у беларускай вязніцы пасля такога часу, гэта вельмі, вельмі важна, і, напрыклад, мяне асабіста, не гледзячы на цяжкасць сітуацыі, уцешыла гэтая інфармацыя сёння зранку. Гэта было, ну, прыемна назіраць, калі бачыш, чалавек жыве. Ведь вот я до тых нормаў закона, на якія звяртала увагу Марыя. Ведаеце, я перад Новым годам на закрыццё сезона купалаўцаў тут у Варшаве патрапіў на іх спектакль «Закамерон». Гэта спектакль по лістах, по кнізе Максіма Знака. І там ёсць один момант, калі вот яны знаходзяцца ў камеры, і Максим Знак, ну, опісвае сваё, ён же як адвакат, ён же как бы разбіраецца і кажа, чаму нельга днём ляжаць на ложку. Гэта ж нідзе не прапісана, што забаронена, нідзе ні ў якіх законах, там ва ўнутраных дакументах, нідзе не прапісана гэтага. На што яму вось гэты вертухай паказвае малюнак, дзе паказана, як правільна запраўляць ложак. І он кажа, вот бачыш, вот як правильно запраўляць ложак. Да, вот бачу. Он кажа, ты бачыш на гэтым ложку, каб быў намаляваны чалавек? Не бачу. Ну вот, значит, лежать нельга. Ложек повинен быть вот так, заправлены и пусты. То есть вот такая трактовка. Может быть, у дадзенай ситуации с инкоммуникада есть такая трактовка? Не, няма трактоўкі, таму што ў Беларусі ўсё ж такі, ну, з-за гэтай сітуацыі інкамунікада яна пачалася, ну, калі хто забыў, што калі гэта пачалося ў 23-м годзе, вось будзе у лютым 2 гады, як гэта падаўжаецца, напрыклад, для Максіма Знака. Яно пачалося з таго, што мы не чулі ніякай інфармацыі спачатку, але траплялі адвакаты. А потым затрымалі 7 адвакатаў. Адначасова, ў адзін і той же час, у адзін і той же дзень, адвакатаў усіх тых, хто зараз інкамунікада. Гэта тыя, хто, ну, неяк трапляў да сваіх падабароненых. І не, такія правілы, канешне, няма такой трактоўкі, я бы сказала, што є нейкая забарона на ліставанне. Слухайце, ну гэта ж все ж таки не Савецкі Саюз без права ліставання, ведаеце, там адправіць на Калыму. Тут Беларусі, ўсё ж таки Беларусь робіць выгляд, што у яе ёсць нормы, якія адпавядаюць стандартам. Вось. І шмат чаго там как бы прапісана, і гэтае прапісанае, яно адпавядае міжнародным стандартам. Але насамрэч гэта ўсё такое, ну, тое, што они парушаюць, раней так не парушалі. Зараз яны адчуваюць нейкую сваю там безнаказанасць і гэтак далей, і гэта ўсё робіцца. І даже скаргі, ведаеце, што пісаліся на пачатку, а зараз вельмі цяжка пісаць даже скаргі, ну, то есть, ну, как бы, той, хто інкамунікада, яго няма ручкі, ведаеце, і ліста, каб нешта пісаць. Што трэба рабіць, ведаеце, вось, мы тут уже закранули гэтую тэму, як, ведаеце, што вот человек инкоммуникада, як ты ему дапаможешь? Ну, падтрымліваць сем'і. І я хочу привести прыклад, Максима Знака. У яго выйшла кніжка і новае выданне таксама яго кнігі «Закамерон». Можна набыць яе на расійскай, беларускай, чэшскай, нямецкай, напэўна, ангельскай, канешне, мове.
і такім чынам падтрымаць. І таксама, калі ласка, можна набыць вельмі прыгожыя кубкі, у Ганначкі таксама, і у мяне таксама ёсць. Я бы, калі б ведала, што пра гэта буду казаць, я б вам показала, як гэта выглядае. Я прынесу на наступны эфір тады. Да, вось, трэба нам замовіць і падарыць такую Зміцеру, так. каб ён усім паказваў. І там ёсць строкі з гэтай же кніжкі і з вершаў таксама Максіма Знака. І ведаеце, што чытайце, пішыце, кажыце пра гэтых людзей, якія інкамунікады. Я лічу, што гэта вельмі важна. Вось. Дарэчы, пытанне задаюць. Я разумею, што ў сённяшняй сітуацыі гэта ўсё так, ну, как бы умоўна і гіпатэтычна, але тым не менш, вось тыя, хто ўсё гэта робіць, яны разумеюць, што парушаюць закон, але якая прадугледжаная адказнасць па заканадаўству для парушальнікаў? Слухайце, зараз тое, што адбываецца, інкамунікада, гэта пыткі, катаванне. Катаванне гэта преступление супраць чалавечнасці. Вось. І па гэтым артыкулам у Беларусі таксама няма срока прыцягнення да адказнасці, што важна. Ну, конечно, перш за ўсё, калі мы кажам пра тых, хто там удзельнічае, ну, таксама, калі мы кажам, як мы будзем, які ў нас доказы ёсць, таму трэба фіксаваць, казаць, што у вас інкамунікада, што у вас няма сувязі і гэтак далей з роднымі. Можна не публічна, можна аб гэтым сказаць, напрыклад, весне альбо адвакату, які, ну, трэба неяк фіксаваць, таму што інкамунікада з пункту гледжання майго і шмат якіх праваабаронцаў гэта катаванне. Вось. Ну, я хочу так дадаць, што тут пытанне адказнасці, гэта яшчэ пытанне яе фактычнага вымярэння. Тут вельмі слушна кажа пра гэта Марыя, бо трэба разумець, што калі мы кажам пра асобаў, якія цяпер парушаюць правы чалавека ў Беларусі, асабліва пры удачненні да палітзямволеных, як бы гэта цяжка часам зразумець не юрыстам, але хочу падкрэсліць, што кожнае як бы злоўжыванне правам, то бок парушэнне права, асабліва калі мы кажам вось пра крымінальнае права, трэба даказаць. І на гэта трэба мець доказы. І у выпадку інкамунікада гэта не ёсць так, што мы проста аб гэтым ведаем. Таксама была праблема, напрыклад, з фіксацыя, напрыклад, катаванняў пасля жніўня альбо падчас жніўня 2020 года. Не ўсе, напрыклад, карысталіся, умоўна кажучы, не рабілі фотаздымкі, не карысталіся таксама абследаваннем, напрыклад, каб мець нейкія медыцынскія дакументы і так далей. Пра гэта чаму варта цяпер памятаць? Таму што праз, умоўна кажучы, 5, 10, 15, мы не ведаем, калі будзе настане гэтая магчымасць, дай Бог, што будзе гэты час, што можна будзе прыцягнуць да адказнасці тых, хто менавіта парушае цяпер гэтыя правы і катуе людзей, будзе ключавым момантам, будзе магчымасць даказаць, бо калі мы кажам пра справядлівы незалежны суд, перад судом трэба даказаць менавіта факт такіх парушэнняў. Вось таму гэта вельмі добры, важны поінт і канешне, гэта будзе ключавым у такіх працэсах. Слухайце, я тут падоўжыць хацела яшчэ важна, калі вы, можа, пачалі пра гэта казаць, што падаўжаецца збор доказаў, іх збірае весна і таксама міжнародны камітэт, наколькі я ведаю, супраць катаванняў. І трэба гэта фіксаваць, это пра тое, пра што мы кажам. Як зафіксаваць? Канешне, калі катавалі чалавека, там, напрыклад, на Крэсціна ён выйшаў, і мы амаль нічога не можам зафіксаваць, але доказам таксама будзе паказанне, якія, ну, как бы дакументатары, якія існуюць, яны гэта зафіксуюць, калі у вас ёсць доказы там пазбаўлення волі і гэтак далей, гэта таксама преступление супраць чалавечнасці. Вось, і даже тое, што нам паказалі, гэта вельмі добра, і гэта трэба таксама сохраніць. Ну і можа быть, вот каб гэтую тэму на сённяшні дзень закрыць і перайсці да іншых, просто такое вот цікавае пытанне, назіранне. Яшчэ калі паказалі фота і відэо з Марыяй Калеснікавай, то ўзнікла гэтае пытанне, і зараз яна ізноўку пасля гэтага фота з Бабарыкай таксама актуалізавалася. Хтосьці скажа, якая розніца, хто і якім чынам паказаў, выклаў гэта відэо. Галоўнае, у нас ёсць сведчанне, што яны жывыя прынамсі, ну і вот хаця б на гэты момант гэты рэжым інкамунікада быў зняты. Але тым не менш, пытанне і першым і ў другім выпадку гэта выклаў Пратасевіч, які не з'яўляецца ні сваяком, ні братам
братам, ні сватам, ні Калеснікавай, ні Бабарыкі. Якім чынам і з якой нагоды ён здолеў, адвакаты не могуць, а ён потрапіў туды? Вот наколькі, ці ёсць нейкія законныя падставы для того, каб гэты чалавек туды потрапіў? Вельмі цяжкае пытанне. Але вельмі цікавае, мне падабаецца гэта пытанне. Ну так, я скажу, што на гэты конт, думаю я. Пры ўсім тым, як я асабіста, як чалавек, адношуся да Романа Пратасевіча, я скажу, што ён усё ж такі закладнік той сітуацыі, якая ёсць. І ўсё ж такі тое, што ён туды трапіў, гэта добра. Вось, гэта добра для родных, для тых, хто чакае убачыць чалавека. Вось, якім чынам ён туды трапіў? Ну, зразумела, якім чынам. Не на падставе законаў, гэта ж зразумела. Вось. Калі нам пакажуць усіх, каго мы шмат не бачылі, ну, дзякуй, канешне. Гэта не акт гуманізму. Таксама я хочу сказаць, што здесь не пра гуманнасць как бы гаворка. Тут гаворка пра тое, што мы лічым, што калі такі доўгі час мы не ведаем, дзе чалавек, ну, кожная інфармацыя, яна важная. Так. Не, слухайте, вось тут вельмі сложна сказаць пра Пратасевіча, ну, как бы, ну, ён туды трапіў. Ён неяк там намагаецца трапіць яшчэ. Ну, я дакладна ведаю яшчэ да каго ён намагаўся трапіць. Вось. І, ну, как бы, калі ён гэта робіць, ну, гэта яго ініцыятыва, ну, так бы добра, ён атрымліваецца, ну, как бы, нешта робіць. Калі гэта ініцыятыва, ну, то есть яму кажуць, што ты павінен туды паехаць, там, тое зрабіць, ну, ён у умовах все ж такі закладніка, мы не ведаем, што яму пагражае, якім чынам, это другое. Вось. Таму я не ведаю. Ну, как бы казаць дзякуй Роман Пратасевич я таксама не магу, таму што у меня тут ну, как бы... Але, напэўна, лепш, каб мы мелі гэтыя звесткі, ніж каб мы іх не мелі, гэта на 100%. І калі мы кажам, ці тут ёсць нейкае парушэнне, ну тут, калі казаць пра нейкія парушэнні, вы спыталіся пра законнасць. Марыя пацвердзіла, што няма тут падставаў, каб ён туды трапіў, ну, бо ён сапраўды не з'яўляецца чальцом сям'і, ну, то тады мы можам казаць пра парушэнне кампетэнцыяў, злоўжыванне кампетэнцыяй менавіта людзей, якія працуюць у гэтай сістэме, якія дазволілі яму бачыцца. Як бы сам Пратасевіч, ён ж не сілай туды папаў, як мы бачым па там частцы гэтага відэа, так, ён усё ж такі туды папаў праз дазвол унутраны, таму калі няма на гэта падставы, то гэта першасна, гэта як бы за гэта павінна несці адказнасць кіраўніцтва як бы гэтай калоніі, дзе ён знаходзіцца. Ну, вы паглядзіце, як выглядае Бабарыка і як выглядае яго роба. Калі вы паглядзіце на яе, ну, я вам скажу так, што я бачыла людзей у калоніі, і так людзі выглядаюць, якія толькі туды прыбылі пасля карантыну. Таму гэта свеженькая, дакладна свеженькая роба на ім. Вось. З цікавага шмат чаго далося даведацца. Да нашага эфіра я паглядзела, што там 2 профулікі на ім, 10-й і 3-й. 10-й профулік – гэта схільнасць да экстрэмісцкай дзейнасці. Ну, што да экстрэмісцкай іншай дэструктыўнай дзейнасці, гэта зразумела. А вось цікава, што яго таксама стаіць і профулік 3-й, гэта схільны да нападзення на адміністрацыю, захопу закладнікаў і праявы агрэсіі. Для меня гэта таксама, ну, как бы незвычайна, але мы атрымалі нейкую інфармацыю. І добра, кстати, Ганна сказала про тое, што вось мы маем інфармацыю зараз, і сканчэнне ли гэта інкамунікада. Ну, на сённяшні дзень, да, а заўтра, калі мы не будзем атрымоўваць опять інфармацыю, гэта зноў-такі будзе, ну, как бы сітуацыя, з якой можа быць таксама інкамунікада. Давайте да іншай тэмы. Хтосьці, ну, у нас неяк змясціліся зараз такія вось межы, балювыя нейкія адчуванні, і што раней здавалася,
рэпрэсіямі, там нечым страшным. Зараз падаецца такое адчуванне, убачылі вот это сведчанне, што Бабарыка жыве і фото, і так думаю, ну можа быць нейкае там пацяпленне, адліга, лібералізацыя, агледзячы на тую колькасць чэргаў, якая стаяла перад Новым годам у бок Беларусі, а пасля Новага года у бок Польшчы. Тыя, хто асабліва не можа, не мае магчымасці ехаць, пачынае задумвацца, ну, ностальгія, ну, можа быць, паеду, а можа праскочу, а можа не заўважыць, а можа там нічога страшнага няма. Такая вось пра тую тэму, якую Марыя казала і кажа, што якую падказвалі нашыя гледачы, про причины, топ-причин, чему не ехать. А оно існуе, вот, ну, кроме того, что ты ведаешь конкретно, что там у тебя есть криминальная справа, а коли не ведаешь, а коли нема. Ведаеце што, я тут скарысталася гэтай магчымасцю, тому што я ведаю, што гэты эфір глядзіць моя адна сяброўка падабароненая. Вось, пакуль я не буду казаць ее імя, но калі она зберется ў Беларусь, я скажу ее імя, і не будзе магчымасці вернуцца туда. Вось, ведаеце што, калі ты побач з табой затрымліваюць шмат людзей, ты ў Беларусі, ты з'язджаеш, і так атрымоўваецца, што ты ў бяспеке, праз нейкі час ты адчуванне гэтай бяспекі, ты, ну, как бы, у тебя згубляецца адчуванне таго, што тебя могуць затрымаць увогуле без усялякіх падстаў. Вось. А калі ты быў ужо судзімы за нешта, гэтая магчымасць узрастае ў разы. Ці адміністратыўкі таксама нейкія пра гэта часам таксама людзі запамятваюць і кажуць, што тыпу, а ў мяне толькі было адміністратыўнае, то што з гэтага, гэта было жнівень 20-го, што з гэтага будзе, нічога не будзе, шмат такіх людзей, як я. Тут, мне здаецца, таксама згубнае, ведаеце, што тыпу, вось я гэта кажу на авось. У беларусаў есть такое, ведаеце, там нешта на авось, альбо суседа не кранаюць, то мяне таксама не крануць, так? А гэта ж латарэя, па сутнасці. Калі хтосьці хоча граць у рускую рулетку, то павінен разумець патэнцыйныя адказнасці, як бы патэнцыйныя механізмы, як дзейнічае руская, прасці господі, рулетка, так? То бок, што можа праскочыць, а можа не праскочыць. Ну так, тут беларуская рэпрэсіўная рулетка, вось так можна гэта пазначыць. Ведаеце, што калі у вас ёсць, калі вы ўсё ж такі лічыце, першае, калі вы лічыце, што вам калісьці ну, вы былі судзімыя ў Беларусі, з'ехалі з Беларусі, я лічу, што гэта першая прычына, чаму не ехаць. Таму што, хутчэй за ўсё, вас могуць затрымаць яшчэ раз і паставіць на профулік, альбо паставіць на профулік. Другое. Ну, как бы, калі вы былі затрымлены па адміністрацыйнай справе, ёсць ужо прыклады, калі людзі, якія адбывалі тэрміны там з гэтай сотні ў 20-м годзе, і потым яны атрымалі па 342 артыкулу крыміналку за тое ж самае, за што яны ўжо адсидзелі. Вось, гэта вельмі цікава. Таму я, ведаеце, што намагаюся тут усім параіць, падумаць 3 разы, а можа 7, трэба ли ехаць. І наступная прычына, я бы назвала, што у нас у Беларусі ты не можаш прадказаць сістэмы як сістэмы затрымання, трэндаў. Ну, я бы так сказала, няма. Тренды раней можна было адсачыць, ну там затрымлівалі, памятаеце, былі такое, затрымлівалі па усіх там па наркатычным артыкуле, потым там карупцыянераў, потым у нас там за маршы, а потым там экстрэмістаў, дваровыя чаты і так далей. Зараз гэта рандом. І калі гэта в гэты рандом ты можаш патрапіць, калі ты неяк удзельнічаў і гэтак далей, гэта таксама прычына. Вось, калі у вас хтосьці з родных таксама удзельнічаў, вы можете патрапіць у такую сітуацыю, калі вы ў Беларусі, ну, усе з'ехаць дакладна ж не змогуць, гэта, ну, как бы цяжка, і не ў ўсіх ёсць візы. Але для меня вельмі важна, каб гэтая вось нашу с вами размову пачуў хаця бы адзін чалавек, які глядзіць дакладна гэтую перадачу, што
Вельмі цяжка зараз перадаваць перадачы на Антошке. Вось. Вельмі цяжка збіраць, вельмі цяжка знайсці адваката, які пагодзіцца там абараняць. Я не ў Беларусі не магу абараняць. Таму, калі ласка, не трэба ехаць у Беларусь. Вось. А паколькі мы таксама за мяжой знаходзімся, я хацела б яшчэ звярнуць з гэтым звязаную тэму увагу на адпаведную рэакцыю за мяжой, бо гэта не раз, не два, гэта ўжо вельмі шмат разоў, калі адбываецца сітуацыя, у якой сведчанні, якія нейкія публічныя заявы, якія падаюцца праз людзей, якія ў бяспецы за мяжой, яны могуць нашкодзіць людзям, якія затрыманыя. Таму найлепшае, што можна зрабіць, гэта перад нейкай публікацыяй, выхадам у медыа і так далей, каб усё ж такі чэкнуць з адвакатам, які на месцы, ці гэта не будзе пагражаць сітуацыі, бо трэба разумець, што потым рэжым можа гэта выкарыстаць. Я ведаю таксама, што часам, на жаль, такое здаралася, што, напрыклад, была інфармацыя пра затрыманне альбо пра выхад нейкага чалавека, і ў медыях было больш інфармацыі, ніж было ў дадзены момант у рэжыму, так? І таксама можна гэтым скарыстацца на некарысць гэтага чалавека. Таму вельмі важная такая камунікацыя, каб не нашкодзіць перад усім. Ганна, найперш да цябе у мяне будзе пытанне, просто зараз по ходу узгадалася, калі загаварылі асабліва пра нас тут за мяжой. Тут днямі адзін актывіст беларускай дыаспары стаў даверанай асобай Канапацкай і заявіў, што будзе у Варшаве ладзіць пікеты, там, я не ведаю, там у падтрымку, на карысці, там ці з агітацыяй за яе, ці яшчэ што-небудзь. А наколькі гэта законна? Ну, свабода меркавання, свабода таксама зграмadzення, Божа, як гэта по-беларуску, збірацца ў публічных месцах і маніфеставаць свае погляды. Сабраний. Так, сабранне, я вось не ведаю, як сабранне будзе па згрупаванняў, не ведаю. Слухайце, кожны мае права выказваць сваю думку, так? Таму я не бачу гэтым нейкага, гэта не ёсць нейкая прапаганда, не ведаю, там фашызму ці там нейкіх такіх рэчаў, якія просто забаронены з пункту гледжання крымінальнага кодексу. Таму мне здаецца, што так на першую думку тут не будзе ніякага парушэння. Ведаеце, кантраверсійныя шмат якія могуць быць тэмы, і мне здаецца, вось гэта насамрэч, прасці Господи, але з юрыдычнага пункту гледжання не як чалавек, так, бо мне, канешне ж, ёсць як у чалавека сваё меркаванне, свае эмоцыі з гэтым звязаны, але ўсё ж такі грамадства павінна парушацца ў напрамак многасці думак, так, і многасці выказвання, бо менавіта праз, напрыклад, выказванне такой асобы можна атрымаць так званую ответачку, так, з другога боку, так, і гэта таксама скланяе грамадства да дыскурсу. Самае найгоршае, што можа быць, гэта калі, ведаеце, кожны з'яўляецца нейкім там носьбітаў ідэі і няма ніякай канфрантацыі гэтых ідэяў, бо тады грамадства знаходзіцца ў стагнацыі. Таму гэта вельмі важна, каб было менавіта тое, што не парушае перадусім крымінальнага кодексу, так, бо калі б, напрыклад, гэты чалавек выйшаў з нейкімі фашысцкімі заявамі, так, то гэта ўжо, канешне, было б парушэнне, была б за гэта адказнасць і так далей. Але тут няма гэтай калізіі, таму ён, па сутнасці, можа выходзіць з такімі лозунгамі, можа там рабіць гэтую агітацыйную кампанію, тым больш, што я не ведаю, як яна у рэаліі прыкладзецца на прапагаванне гэтай асобы ў выбарах, таму што калі ты кіруеш сваю думку да людзей, якія знаходзяцца за мяжой, а за мяжой ты не можаш прагаласаваць, удзельнічаць у выбарах, так? Таму гэта такое, крыху пустое, так? Але тое, што яно неэфектыўнае, гэта не пазначае, што чалавек не мае на гэта права. Неэфектыўна можна, прабачце, выйсці з вядром на галаве, так, і таксама стаяць у цэнтры Варшавы і пікетаваць за, не ведаю, права насіць вядро ў цэнтры Варшавы, так? Прабачце, за абсурд. Так. Але я мяркую, што тым самым мы яшчэ больш, канешне, прыкладаем увагі да абсурдальнасці гэтай сітуацыі. Мне здаецца, што у нас у грамадстве ёсць шмат больш важных тэмаў, але так просто каб зілюстраваць, я не бачу ніякай розніцы паміж быццём даверанай асобай Канапацкай за мяжой і мець права, каб гэта абмяркоўваць і папулярызаваць, versus чалавек, які выйдзе умоўна гэтым ведром у цэнтры Варшавы, будзе казаць, што я маю права насіць вядро на галаве замест чапкі, напрыклад, вось. Ну так, тут, в прынцыпе, мне нагадвае гэты стары савецкі анекдот, калі там кажуць амерыканец і там, типа, там, савецкі, што вот у нас в Амерыцы любы можа выйсці на
на плошчу і крыкнуць там прэзідэнт Буш дурак. Ён кажа, савецкі кажа, такі у нас можа таксама на плошчу, на чырвоную плошчу выйти і сказаць прэзідэнт Буш дурак. Ну, так і тут. Але вось Мата Хары піша: спадар Зміцер, чаго вы маўчыце наконт сыходу Кулея і падсасоннага з Белсату? Гэта вам не цікава? Вы гаварылі, што спадарыня Коўшык хутка прыўзе да вас, чаму вы маўчыце на гэты конт? Ну, па-першае, я зраблю такой невялічкі анонс, але без спойлераў. На наступным тыдні у нас плануюцца фактычна ўжо дамоўленыя вельмі цікавыя дэбаты на гэты конт. Будуць прадстаўленыя два бакі гэтага канфлікту, так што сачыце за ўвагай. Але з іншага боку, вось акурат такі гэтую тэму Ганна таксама прапанавала нам абмеркаваць. З якого пункту гледжання, Ганна, вы хочаце дакладней, з якой пазіцыі, што хацелі з гэтай нагоды сказаць? Я лічу, што перадусім гэта паказвае, што роля незалежнай журналістыкі, яна вельмі істотная. Журналістыка павінна быць незалежнай, нават у Польшчы і там у свеце кажуць пра тое, што журналістыка гэта па сутнасці чацвёртая ўлада, так? Таму што яна адсочвае і дае магчымасць часам нават больш эфектыўна ўнадраць юрыдычныя інструменты, ніж само права часам гэта прадугледжвае. Я вам дам просты прыклад, каб ведаеце, каб не ўхадзіць, ведаеце, у гэты там маё персанальнае меркаванне, я заўжды за незалежную журналістыку, бо менавіта сітуацыю Беларусі паказвае вельмі добра, што можа здарыцца з краем, у якім акрамя іншага няма таксама незалежнай журналістыкі. Напрыклад, нават у Польшчы магу вам сказаць, вось апошні з прыкладаў, калі дзяўчына была ну там можна сказаць, што збітая у Варшаве, так гэта адбывалася, і была пададзеная заява, і як гэта часам здараецца ў Польшчы, бо недастаткова, канешне, кадраў, ёй адказалі, што мы не будзем заводзіць крымінальную справу, і тое, што слушна зрабіла, і гэта вельмі часта робіцца, таксама яна, канешне, з гэтым пайшла да медыяў. Што вы думаеце, калі гэтая навіна з'явілася ў польскіх медыа, таксама беларускія медыа пра гэта пісалі, але мяркую, што большы ўплыў тут мелі менавіта лакальныя медыа, яна другі раз прыйшла да паліцыі, там уже менавіта пазіцыя была па сутнасці такая, што вы нас хіба што дрэнна зразумелі як іншаземка, мы, канешне ж, хочам закласці крымінальную справу. Вось гэта, я чаму кажу пра гэта нават не на палітычным, а на бытавым узроўні. Бо калі гэта на бытавым узроўні працуе, то што мы можам казаць пра насамрэч уплыў медыа на больш высокі ўзровень, так? Медыа менавіта не толькі адсочваюць, медыа таксама могуць быць вельмі, і гэта супер, калі яны таксама з'яўляюцца ініцыятарам нейкіх зменаў, не толькі прыходзяць з крытыкай, таксама прыходзяць з прапазіцыяй, альбо, напрыклад, вось таксама пытанне парадкаў у польскай міграцыі. Памятаеце, мы таксама калісьці абмяркоўвалі, чаму адбыліся такія ўжо даволі вялікія зрухі, таму што з'явіўся канкрэтны артыкул у газеце «Выборчай», якая, хіба што ў «Выборчай», мне здаецца, прабачце, калі я памыляюся, бо не чакала перад эфірам, дзе канкрэтна апісвалася гэтая сітуацыя, яна ўзбудзіла дыскусію ў грамадстве, і праз гэта адбыліся хутчэй нейкія змены, якія ўжо даўным-даўно павінны былі зрабіць так па сутнасці, так, польская старана, але, вядома, там пытанне капасіці людзей, часу, палітычных зменаў і так далей. Таму роля незалежных медыяў, яна вельмі істотная. І мы кажам пра гэта не толькі з пункту гледжання павінны казаць, што вось яны ёсць, так, але таксама якія фактычныя магчымасці, вось зноў ж мы кажам, ёсць там права, не права, а ёсць таксама фактычныя абмежаванні. Роля медыяў гэта крытычна таксама выказвацца, бо калі часам палітыкі нават могуць не разумець, напрыклад, што яны нешта робяць не так, бо яны, ведаеце, часам сядзяць на сваёй хмурцы высока і не бачаць вось гэтага пласта, гэтага такога базавага ўзроўню, там, дзе жывуць нармальныя людзі, прабачце, калі ласка, все, хто займаецца палітычнай дзейнасцю, але гэта вельмі часта адбываецца. І тады медыа як бы з'яўляецца вось менавіта такім драйверам вось гэтых менавіта
з'яднання палітыкаў іх выбарцаў, так, калі гэта адбываецца ў нармальных дэмакратычных краінах, таму што палітыкі не хочуць мець негатыўнага ўражання сваіх выбарцаў. А медыа як бы гэта ўсё ж такі спрэдзіць, прабачце за мою ангельскую. Альбо можна захапіць гэтыя СМІ, і тогда можна рабіць менавіта. выгляд. А гэта вось і гэта другая сітуацыя, калі няма незалежнага СМІ, то СМІ з'яўляецца таксама спрэдам, але ўжо зусім іншых як бы навін. Таму я лічу, што перадусім гэта ж, канешне, тычыцца таксама свабоды меркавання. Як бы тут уже больш, напэўна, больш можа Марыя сказаць, прабач, што я так крыху на гэтую тэму разышлася, але перш меня спытаўся Зміцер. У цябе ёсць маральнае права, яна цябе перабіла на самом пачатку. По майму меркаванню, так званаму. Але мы просто заўжды, як юрысты, вельмі часта кажам, што по майму меркаванню, бо каб гэта, напэўна, было зразумела, што гэта свабода меркавання. Але таксама фактычныя абставіны выканывання працы у журналістыцы павінны вось менавіта таксама спаўняць гэтыя стандарты. Бо роля журналістыкі таксама адсочваць і таксама задаваць некарысныя пытанні, якія могуць не спадабацца нават, можа, таму, хто атрымлівае гэтае пытанне. Але насамрэч гэта нашмат цікавей глядзець такое. Я, шчыра кажучы, я не гляджу тыя перадачы, якія ў мяне не выклікаюць менавіта такога азарту, то бок там, дзе ёсць нейкае такое, ведаеце, пытанне з ізюмінкай так званае, бо гэта менавіта ёсць тая вартасць журналістыкі. Не цікава нават, просто нават калі мы ўжо кажам не пра вялікую ролю, а пра цікавасць. Чытаць толькі пра нейкія падзеі, як факталогія. Факталогія, яна можа быць у Вікіпедыі, так? Журналістыка гэта таксама пра эмоцыі, пра крытыку, то бок мне вельмі шкада, калі мы кажам пра персанальна, як бы мне вельмі шкада, што ў Белсаце не будзе Кулея, не будзе Падсасонага Сергея, таму што мне асабіста падабаліся праграма «Тыдзень», гэта адна з тых праграм, якія вельмі ахвотна і глядзела, і выступала таксама, і гэта не тычыцца мяне, а проста таму, што яны рэальна падымалі важныя для грамадства тэмы, і гэта было цікава прадстаўлена, таму мне здаецца, я маю надзею, што змена працадаўцы не ўплыне як бы на змену працы, таму што Беларусі, беларусам вельмі патрэбны незалежныя журналісты. Можно тут я теперь ставлю Калі ласка. 5 копеек? Слухайте, вы ведаете, «Репортеры без межаў» ведут такой индекс незалежнасці прэсы. Вось. І Беларусь там пазначана як вельмі цяжкая сітуацыя. Вось. А Польша пазначана як праблемная сітуацыя. Жоўты колер. І такое ёсць адчуванне у мяне як у юрыста, калі я паглядзела на гэта праз тое, што пішуць, што на карце Польшчы з'явілася такая красненькая кропачка з очень складанай сітуацыяй, якую мы прынеслі з Беларусі. Вось. Гэтая мысль, якая мяне не пакідае пасля таго, як я прачытала спачатку тое, што напісала Кулей, потым тое, што напісаў Падсасонны, потом тое, што каментавала Коўшык і гэтак далей. Ёсць такое адчуванне, што ў беларусаў увогуле няма гэтай культуры дэмакратыі. Мы ўсё жыццё жадаем жыць или ўсё робім для таго, каб жыць у аўтарытарызме. Вось тое, што мне просіцца праз гэтую сітуацыю. Таму што тое, што было придумана свабода прэсы, свабода меркаванняў і гэтак далей, яшчэ, дай Бог памяці, напрыклад, як кажуць пры французскай рэвалюцыі, а некаторыя кажуць, што свабода прэсы з'явілася ў 1440 годзе пры з'яўленні печатнага станка ў Гутенберга, то ведаеце што? Вось тое, што мы бачым зараз, гэта тое, дэбаты, гэта вельмі добрая ідэя, навіна. Я лічу, што калі ёсць крытычная сітуацыя, трэба размаўляць адзін з другім, а не рабіць гэта ў кабінетах. Вось. Але все, што тычыцца свабоды меркаванняў, тое, што тычыцца свабоды прэсы, чаму кажуць, што СМІ гэта чацвёртая ўлада, гэта тое, што
як, как это кажуць, общественный контроль по-расейску, вось, таго, што адбываецца. І падабацца і не падабацца прэсе, гэта ўвогуле не аб гэтым. Можна не падабацца журналісту, і можна з ім мець нейкія не тыя адносіны, але журналіст, як незалежная асоба, мусіць задаць усе тыя пытанні і атрымаць адказы, што мы бачылі насамрэч у вельмі добрым інтэрв'ю. Мне вельмі оно спадабалася Пацасонова з Коўшык. Вось, мне вельмі жаль, што гэта адбываецца ў нашым грамадстве, але натуральна, што гэта мае нейкае, абмеркаванне паміж намі. Вось. З юрыдычнага пункту гледжання я не бачыла дакументаў, я толькі чытала тое, што пішуць у Фейсбуке, і гэта таксама свабода меркаванняў. І судзіць за гэта никого, я надеюсь, не будут. Вось. Ганна, ну што, прынцыпе, пакуль што на гэтай тэме ёсць што сказаць, хаця я троху не згодны з Марыяй у тым сэнсе, што вот яна кажа свае вот там, скажем, беларускія праблемы прынеслі, калі браць не, прынеслі шмат розных там праблемаў, пытанняў, неуменняў і гэтак далей. Але калі браць вось гэтую канкрэтную сітуацыю, то мне ўсё ж таки падаецца, што рашэнні прымаюцца на ўзроўні, дзе как бы беларусаў не вельмі-то і ёсць. Гэта маецца кіраўніцтва ТВП. Да, можа так, но глядзіце, Зміцер, тут пытанне аб тым, як мы гэтаму супярэчым з аднаго пункту гледжання, з другого пункту гледжання, хто ўплывае на гэтае рашэнне. Калі чытаць дакладна пост Пацасоннага, то мы бачым, што там напісана і хто на што паўплываў. Вось. Калі гэта так, я гэтага не ведаю. Калі гэта так, то гэта вельмі прыкра. Так, я таксама хачу звярнуць на гэта ўвагу. Тое, што было ў гэтых стейтментах у публічнай прасторы, гэта не тычылася як бы польскага кіраўніцтва, але таксама, ведаеце, можа дрэннае параўнанне, але мы не можам заўжды казаць, што я выконваю чыйсьці ролю, бо таксама сілавікі могуць сказаць, я выконваю чыйсьці загад, так? Ну гэта пытанне ці, але мне здаецца, што не ў гэтым была прычына, як бы, я разумею, што прыклад ён вельмі моцны, але просто каб паказаць нейкую аналогію, так што мы не можам заўжды казаць, што хтосьці вышэй здецыдаваў, а мы просто гэта данеслі як бы да адпаведнага чалавека, так, бо таксама пасля гэтага публічнага стейтменту мне не здаецца, што цяперашні беларуская рэдактар мае нейкія спачуванні з паводу таго, што зышоў Кулей і Пацасонны. Мне здаецца, што нават вось там мне б, напрыклад, як чалавеку хацелася пабачыць прынамсі высокую адзнаку прафесіяналізма гэтых журналістаў, таму што яна сапраўды вельмі высокая, і калі б так было, тады мы маглі б мець падставы меркаваць, што сапраўды, напрыклад, гэта кіраўніцтва вышэй было нейкім ініцыятарам і як бы і людзі разыходзяцца ў нейкай такой зразуменні. Так, мне здаецца, што таксама, калі б гэта было б польскае кіраўніцтва, не было б такіх громкіх громкіх выпадаў. Тым не менш, канешне, гэта напэўна не ёсць сітуацыя, якая з польскім бокам не абмяркоўвалася, альбо яны не ведаюць пра гэта, наверняка ведаюць. Але, як бы пытанне, цяпер можна казаць, што Сергей Пацасон неяк быў такім прарокам у ўласнай справе, бо калі мы згадаем гэта інтэрв'ю, то па сутнасці ў ім гэтыя ўсе тэзы, пра якія ён казаў, яны часткова пачынаюцца збывацца. Вось. А я абараніць сваю пазіцыю яшчэ. Слухайце, Зміцер, я тут пакуль Ганна казала, тут подумала, што гэта вельмі добры прыклад. Калі вы не глядзелі, такой фільм ёсць, ён называецца «Нюрнбергскі працэс». Вось. В гэтым фільме паказваюць суд над суддзямі, якія судзілі падчас фашызму, так вось і нацызму. Якія казалі, што мы ж выпаўнялі тыя законы, якія былі там, мы ж вось, а што, а в чым мы вінаваты? Вось мы рабілі тое, што казалі. Вось. І вам нічога гэта не нагадвае. Вось. Таму што тое ж самае кажуць нам, што міністр інфармацыі нам скажуць, міністр унутраных спраў, людзі, якія працуюць у газеце Савецкай Беларусі і гэтак далей. Яны таксама скажуць, што яны выконвалі гэтыя загады.
Ну, такі пытанні, ці гэта пазначае, што яны мусяць быць на гэтай, умоўна кажучы, пасадзе. Гэта таксама пытанне сумлення, пытанне лаяльнасці, этыкі. Так. Ад адказнасці гэта іх пазбаўляе? Не, адказ не. Таму што гэта ты робіш уласнымі рукамі. Калі ты ставіш подпіс, гэта вельмі важна. Чаму я кажу, што трэба збіраць усе дакументы і гэтак далей, гэта подпісы, доказы і гэтак далей. Я не бачыла тут у гэтым, я только чытала зараз у Фейсбуку. Мне вельмі цікава паглядзець, як і што робіцца гэта там дакументальна, але ведаеце што, ну, ёсць же вы самі лепш за мяне, Зміцер, я думаю, можете распавесці пра незалежнасць СМІ і як гэта патрэбна рабіць. Ну і, напрыклад, так. І яшчэ на прыкладах, з чым, напрыклад, я не пагаджаюся, бо там быў аргумент пра тое, што адзін з журналістаў меў пасаду, ну, Ігар Кулей дакладна меў пасаду кіраўніка, і што ён не мог займаць гэтага становішча, бо ён быў на ІП. Ну так ведаеце, калі мы капнем глыбей і тэарэтычна становішча могуць мець толькі людзі, якія на ўмове о працы, то бок на трудовым кантракце ў Польшчы. Я б хацела б вельмі, не маю, на жаль, паглядзець статыстыку, колькі журналістаў працуе ў гэтай галіне на ўмове працы. Я мяркую, што мы будзем вельмі з вами як бы агулам здзіўленыя, таму што вельмі шмат, і гэта просто факт натарыйны, пра які ўсе ведаюць у Польшчы, гэта спецыфіка дадзенай як бы індустрыі, калі можна так казаць, што вельмі шмат журналістаў працуе на так званай умове удзела, то бок такім квазі дагаворе подряда, хіба што калі яго можна так казаць. У Польшчы спраз розныя прычыны, перш за ўсё, таму што гэта мае больш карыснае падаткаабкладанне ФСЗН па-нашаму, а другое, таму што гэта падпадае пад творчы характар іх працы. Вось, і таксама дае кіраўніцтва, бо глядзіце, праз тое, што ты ІП ці на ўмове удзела, то па сутнасці стасункі могуць быць так урэгуляваны з журналістам, што ён мае вельмі абмежаваныя правы перад звальненнем, так, а па сутнасці найчасцей там можа быць звальненне, напрыклад, натыхмястова, так, то бок у дадзены момант. Таму часам хтосьці можа зайсці сам, але гэта не пазначае, што ён хацеў зайсці, таму што проста атрымліваць таксама, ведаеце, такое звальненне, гэта таксама з пункту гледжання, ведаеце, нават тлумачэнняў, так, бо заўжды потым можна дастаць пытанне, чаму цябе звольнілі, так, чаму з табой расторглі кантракт, то часам лепш самому зайсці з ведаеце, станущего карабля, ніж ведаеце, чакаць, калі хтосьці цябе праб'е ў гэтым карабле дырку. А я вось подумала, гэта добрая ідэя абмеркаваць працоўныя всякія адносіны. Зміцер, як вы думаеце ў наступны раз? Ну, паговорым, абмяркуем яшчэ, калі да наступнага разу не з'явіцца актуальных тэмаў, як это заўсёды ў нас тут бывае. Коротко, это без каментараў, бо ў нас, на жаль, няма часу. Просто каментар ад Корнышева. Не трэба змешваць свабоду слова і менеджмент, і тым больш эканамічныя пытанні. Максим, словы журналістаў супраць словаў Ціхановскай. Мне падаецца, што мы не тых пытаем. Трэба МЗС Польшчы спытаць і кіраўніцтва канала задаваць правільныя пытанні. Ну, мы працягнем гэтую тэму, як я ўжо анансаваў. У нас будзе з гэтай нагоды дэбаты арганізаваныя. Спадзяюся, што пэўныя пытанні адказы на пытанні атрымаем. Ну, а на сёння я развітваюся з нашымі выдатнымі юрысткамі. І да наступнай сустрэчы я нагадаю, што у нас рэгулярныя сустрэчы раз на 3 тыдні, то есть вот праз 2 тыдні мы сустрэнемся ў чарговы раз. Спадзяюся, што і Марыя можа быць даедзе да Варшавы, і мы тут ізноўку сустрэнемся ўсе утрох у студыі. Але тым не менш, Ганна Маціеўская, юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка. Калі трэба нейкія дапамога, падтрымка, падказкі, кансультацыі, калі ласка, звяртайцеся на партызанку. Сам неяк звяртаўся, атрымаў юрыдычную кансультацыю. Я не ведала, як што. Задаволены былі. Да, далі вот конкретно спіс дакументаў, якія трэба што рабіць. Карацей кажучы, все вельмі добра працуе, калі ласка, звяртайцеся. Ну і адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна таксама з намі сёння была. З Вільні пакуль што, спадзяюся, што наступным разам у Варшаве. Да сустрэчы. Так, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Да сустрэчы.